Падчас церемонії узнагародження пастаянний ведучий гульні «Удача в придачу» Артеміс Ахпаш по черзі запрошує на сцену представників регіонів. А генеральний директор сітки магазинів «Євроопт» Андрій Зубков особисто вручає кожному сертифікат на отримання грошової суми. Салют з конфетті – кульмінація щасливого моменту. Мы закупались на свадьбу, и так получилось, что мы выиграли как раз вот именно 2000 рублей. Это будет считаться как подарок Евроопта на свадьбу. Мы думали купить мебель, квартиру. Мечтала, надеялась и говорила, что я обязательно скоро что-то выиграю. Вот как будто было предчувствие какое-то. І ось яны прадстаўнікі Брэсцкай вобласці. У гэтым туры удача ў выглядзе кругленькай сумы усміхнулася 17 жыхарам самых розных населеных пунктаў рэгіёна. А ўсяго за 39 тураў удачи в придачу прадстаўнікі Брэшчыны сталі ўладальнікамі больш чым 35 тысяч падарункаў на агульную суму каля 1 миллиона 500 тысяч белорусских рублей. Сама в шоке, не ожидала, никогда ничего не выигрывала и в это не верила, абсолютно скептик. И, вот просто, муж сказал, давай зарегистрируемся. Говорю, если потом ничего больше не нужно, ладно. Всем советую, покупайте только в Евроопте и выигрывайте. Грошовыя прызы ад «Еўраопт» разляцеліся па ўсіх рэгіёнах краіны. А асаблівым падарункам стаў канцэрт заслужанай артысткі прымадонны беларускай эстрады Інны Афанасьевай. Дарэчы, Інна не раз прыносіла поспех удзельнікам гульні ад «Еўраопт» падчас розыгрышаў. Если честно, меня всегда интересует, когда звонят людям и говорят: вы выиграли квартиру или вы выиграли машину. Мне так всегда хочется быть рядом с этим человеком и посмотреть на его реакцию, как это вообще происходит, как они вообще это воспринимают. Конечно, это такая действительно большая удача. Это действительно удача. Цудоўныя фото, яркія эмоцыі, смачныя стравы, зорныя персоны. І, вядома ж, вялікая сума на руках. Што яшчэ трэба для выдатнага настрою? Пераможцы з радасцю дзеляцца ўражаннямі ад свята, якое падарыў ім «Еўраопт». Отлично, нормально, весело. Очень понравилось, накормили даже. Ой, отличное мероприятие, все очень душевно, красиво, превосходно, на уровне Евроопт. Дарэчы, у Палацы Рэспублікі запрасілі і галоўных пераможцаў 39-го тура, якім у мінулы панядзелак уручылі ключы ад стыльных пазадарожнікаў і кватэры ў прэстыжным раёне Мінска. Тым часам удача в придачу працягвае здзіўляць. Ужо ў гэтую суботу гульня адсвяткуе двайны юбілей. Самы народны выканаўца Беларусі Александр Саладуха разыграе 20-ю кватэру ў Мінску ад «Еўраопт». Апартаменты на Мястроўскай 3 каля Мінск-арэны. Акрамя прасторнай кватэры ў элітным раёне сталіцы удачлівым пакупнікам дастануцца 3 пазадарожнікі маркі Hyundai Creta, а таксама 200 грошовых прызоў, по 1000 рублёў кожны. Але і гэта яшчэ не ўсё. Удачы цяпер удвая больш. З 12 жніўня ў Беларусі стартавала гульня «Удача в придачу 2» з магчымасцю моментальнага выйгрышу. Цяпер за кожныя 10 рублёў, патрачаных у магазинах «Еўраопт», не толькі налічаць гульнявы код, але і выдадуць на касе спецыяльную скрэч-картку. Калі сцерці ахоўны пласт у адпаведным полі, можна выйграць шоколад, каву, а таксама сертыфікаты для покупок на 10 і 100 рублёў. І ў выпадку выйгрышу забраць свой прыз прямо ў магазине. Так што за одну покупку можна стаць пераможцам двойчы. Больш покупок, больш гульнявых кодаў, больш скрэч-картак і яшчэ больш шансаў на выйгрыш.